У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Щиро вітаю вас, дорогие браты и сестры, у гэты прыгожы дзень нядзельны. Спявалі мы і маліліся да цела і крыві Христа, каб яна нас сцерагла. Это вельмі добры спеў на пачатак сённяшняй літургіі, таму што таксама ў Слове Божым сёння пачуем зноў пра цела і кроў. І вельмі важна ўсвядоміць, што распачынаем такую літургічную падзею, якая прывядзе нас да такой канкрэтнай сустрэчы з целам і крывёю самого Бога. У гэтай свядомасці распачынаем гэтую Еўхарыстыю, падзяку Богу за пражыты тыдзень, падзяку Богу за сваё жыццё, за ўсё тое, што мы сустракаем і каго мы сустракаем на гэтым шляху нашага жыцця. А гэтую святую імшу я цэлебрую ў інтэнцыі нашай парафіі, інтэнцыі кожнага з нас, асабліва тых, хто сёння найбольш патрабуе нашай малітвы. На пачатку перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я думкою, словом, вчинком и занедбанием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую завсёды Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу,
Помолимся. Боже, Ты подрыхтовал для тых, кто Тебе любит, великое духовное богатие. Наполни наши сердце горячей любовью до Тебе, каб мы во всім и больш за ўсё Тебе любили и отрымали обяцаную спадчину, якая большая за наши жаданні. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Amen. Читання книги приповістей Соломона. Мудрость збудувала дом свой, і вичесала 7 колонов його. Забила тое, що було на зараз, змішала вино своє і стол подрихтувала. Вислала служанок своїх і кличе з вершин узвишу города. Хто простий, нехай прийде сюди. Неразумному яна сказала: ходите, ешьте хлеб мой, пейте вино, якое змешала. Откиньте глупство и будете жить, ходить шляхом розуму. Гэта Слово Божье. Покаштуйте и убачьте, яки добрый есть Пан. Покаштуйте и убачьте, яки добрый есть Пан. Благословлять буду Пана во все часы, хвала Его завсёды на моих уснах. Паном буде гонориться душа моя, нехай чують в это покорные и нехай веселятся. Покаштуйте и убачьте, яки добрый есть Пан. Бойтеся Пана, ягоные святые, бо той, хто боится Его, не має нестачи ні в чим. Дикие звери терпять нестачу і голод, а тим, хто шукає Пана, не буде ні ставать ніякого добра. Покаштуйте і убачте, яки добрий есть Пан. Придите, сыны, послухайте меня, научу вас боязі Пана. Хто той чоловік, який уподобав життя і любить довгі дні, каб бачить добро. Покаштуйте і убачте, яки добрий есть Пан. Стережи язык свой от злого и устны свои от слов подступных. Отвернись от зла и роби добро, шукай спокою и тримайся Його. Покаштуйте и убачте, яки добрый есть Пан.
Читание послания святого апостола Павла до Ефесу. Глядите докладно, браты, як поступаете, не як неразумное, а як мудрое. Выкористовуйте час, бо дни лихие. Не будьте же незарважными, але познавайте, что есть воля Пана. И не упивайтесь вином, от якого бывает распуста, але наполняйтесь духом, наставляючи самих себе псальмами и гимнами, и спевами духовными, спеваючи и выславляючи Пана у серцах ваших. Дякуйте заўсёды за ўсё Богу и Отцу у имя Пана нашего Иисуса Христа. Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Кто есть мое тело и пье мою кровь, во мне есть, а я у им, кажа Павел. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Яна. У той час Езус сказаў народу: «Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Юдэі спрачаліся паміж сабою, кажучы: «Як ён можа даць нам есці сваё цела?» Езус сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды, кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я уваскрашу яго ў апошні дзень. Бо цела маё праўдзівы спажытак, а кроў мая праўдзівы напой. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, ува мне ёсць, а я у ім. Як паслаў мяне жывы Айцец, і я жыву Айцом, так і той, хто есць мяне, будзе жыць мною. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашыя і памерлі. Хто есць хлеб гэты, будзе жыць навекі». Гэта сказаў ён у сінагозе, калі навучаў у Кафарнауме. Гэта слова Пана. Працягваецца гэтая пропаведзь Хрыста, якую ён у сінагозе ў Кафарнауме гаворыць ужо хіба 3-ці ці 4-й тыдзень, хіба 3-ці яшчэ. Вось мы чуем гэтыя словы Езуса пра тое, што ён з'яўляецца хлебам жыцця. І цікава, што з кожным абзацам гэтай пропаведзі, з кожным разам ён усё больш і больш выразна і ясна кажа пра сваё цела, што трэба есці маё цела і піць маю кроў. Пытанне ставіць так даволі рэзка і канкрэтна. Вот хто будзе есці маё цела, той будзе жыць. Хто не будзе, той не будзе жыць. І каб можа добра зразумець гэтую логіку, да якой запрашае нас Езус, да якой запрашае нас апостол Ян, які захаваў духоўны сэнс гэтай пропаведзі Хрыста. Не думаю, што Христос менавіта так слова ў слова так гэтую пропаведзь гаварыў. 70 год прайшло з таго моманту, калі Ян пачуў гэтую пропаведзь, да таго моманту, калі запісаў. Але пішучы ўжо, Ян меў таксама за сабой
духоўны вопыт перажыты, ён жыў гэтым словам, жылі гэтым словам вучні, якія спажывалі гэтае цела Хрыстова, якія збіраліся на ламанне хлеба. І запісваючы ўжо Евангелія Яна, ён духоўны сэнс таго, што Езус меўся сказаць, ён выражае ў гэтых словах, пакідаючы, можна сказаць, такі запавет увогуле ўсім тым, хто будзе чытаць, што увогуле самае істотнае, так практычна ў нашым хрысціянскім жыцці, што мы можам узяць ад Хрыста. І каб добра зразумець, як прымаць гэтае слова ў нашае жыццё, можа, варта звярнуцца яшчэ да першага чытання, якое мы сёння пачулі. Яно пра мудрасць, што мудрасць будавала свой дом і падрыхтавала стол. І кажа, все, хто хоча, прыходзьце і ешце. І вы простыя, прымайце, ешце, і вы неразумныя, кідайце сваё ўжо неразумства, прыходзьце, таксама ешце. Вельмі цікава пачуць, што мудрасць знаходзіцца звонку, што гэта не мы, як часта мы ў жыцці думаем, што гады, жыццёвы вопыт, яны робяць нас мудрымі, што дзе-то мудрасць можа знаходзіцца ў нас, што мы можам прадукаваць мудрасць. А у Слове Божым, асабліва у Старым Запавеце, заўсёды мудрасць, калі яна паказваецца, яна паказана як тая, да якой чалавек можа прыйсці, якую можа пачаць шукаць, і якая прыходзіць да яго звонку. Не так, што я магу вельмі шмат чаго перажыць і стану мудрым, ці шмат чаго навучыцца і стану мудрым. А гэта мудрасць цябе шукае і цябе запрашае. Знайдзі яе. Мудрасць паказана як асоба. І мы ўжо ведаем праз Хрыста, што мудрасць з'яўляецца гэтым прароцтвам пра Хрыста, бо Христос гэта уцелаўлёная мудрасць. Але вельмі важна зразумець, браты і сёстры, нам сёння так сапраўды, што знаходзіцца ўнутры нас, а што трэба нам прыняць звонку. Можна уявіць сябе, не ведаю, якой-небудзь такой пасудзінай, і запытацца, што ёсць унутры ва мне, а што ўсё ж такі я мушу, каб жыць, прыняць звонку. Ці я сам з сябе магу быць мудры? Ці сам з сябе я магу быць цярпялівы? Ці сам сябе я магу любіць? Ці ёсць ува мне любоў? Ці магу я сам сабе неяк яе так, не знаю, выпрацаваць, выжаць, выціснуць з сябе любоў? Бо часта мы сустракаемся з такімі сітуацыямі ў нашым жыцці, што гэтай любові, ўсё, што на яе складаецца, цярпялівасці, разумення, спагадлівасці, зычлівасці, міласэрнасці, нам не хапае. А з другого боку, мы ловім сябе на тым, што мы хочам любіць, хочам быць міласэрнымі, ведаем, што гэта добра, і ведаем, што нават пасля таго, як мы акажам міласэрнасць, мы адчуваем сябе нават лепш. Але не хапае. І важна заўважыць такую вельмі простую, банальную рэч, што не ўсё мы не нейкія такія вечныя двигацелі, маторы, што мы самі сябе пэўныя рэчы не можам высасаць з калена, не можам самі спрадукаваць. Унутры нас не знаходзіцца такі любовь-агонны апарат. Не блытаць самагонным апаратам. Не знаходзіцца. Мы можам толькі гэта атрымаць звонку. Гэта вельмі важная ўвага, што ёсць такія рэчы ў нашым жыцці, такія рэчаіснасці, у якія мы можам альбо ўвайсці, іх прыняць, альбо не. І чымсьці такім з'яўляецца і жыццё, і любоў, і мудрасць, і ўсё тое, аб чым мы так сапраўды, чаго прагне нашае сэрца. Яно можа прыйсці да нас толькі звонку. І цяпер іншае пытанне. Дзе яго шукаць? Як яго ўзяць? Чалавек, калі ўсведамляе сабе сваю пустату, свой голад, спрабуе звонку запіхіваць сябе рознымі рэчамі. Часамі спадзяецца на нейкія адносіны, на нейкія рэчы, на нейкія адчуванні, на нейкія перажыванні, але ў гэтым усім узіраецца ў што? У свой голад, у тое, чаго яму не хапае, узіраецца па сутнасці ў самога сябе. І толькі Христос, Ён да нас прыходзіць з такім словам, кажа, я хлеб, які дае жыццё вечнае, які сыходзіць з неба. Усе іншыя хлябы, усё іншыя людзі спрабавалі і памерлі. Не знайшлі ў гэтым таго, чаго шукалі. Я хлеб, які зышоў з неба.
Хто мяне есць, той будзе жыць. Хто мяне есць, той ніколі не памрэ. Таго я ўваскрашу ў апошні дзень. Той будзе насычаны. І вось так, разумеючы гэтае слова, мы разумеем, які дар мы маем у асобе Езуса Хрыста. Што Бог таму стаў чалавекам, каб нам як мага больш так банальна, мага больш проста, увогуле так намацальна данесці гэтую праўду, такую простую, што ты, чалавеча, мяне патрабуеш. І мне гэтага не шкада, я з радасцю сябе табе аддам. Вось што хоча сказаць нам Бог. І вось цяпер можам паглядзець вось на сакрамент Эўхарыстыі. Самае яркае, самае простае, самае выразнае праяўленне гэтай логікі, дзе хлеб і віно становяцца целам і крывёю Хрыста, і дзе Бог кажа: прымай гэта, еш і будзеш жыць. Это не значит, што вырашыць все твои праблемы, як мы ўжо не раз казалі. Але ты будзеш жыць. У цябе звонку будзе ўваходзіць любоў, мудрасць. Ты будзеш ёй напаўняцца ў сваім жыцці. Жыцці няпростым, у дарозе складанай, але ты будзеш, ёсць у цябе толькі два варыянта: альбо ісці па гэтай дарозе пустым, альбо ісці напоўненым. І Христос кажа: можаш ісці, будучы напоўненым, і я хачу цябе напаўняць. А толькі адно цябе прашу: павер у гэта. Павер, што я здольны насыціць твой голад. Павер, што я хачу цябе карміць. Прыйдзі да мяне. І вось гэтыя словы, вось хто не будзе есці цела Сына Чалавечага, не будзе мець у сабе жыцця. І вось так, калі падумаць пра нашу логіку часта, так, не знаю, я сабе ўявіў момант, напрыклад, як лёгка мы, бывае, адказваемся ў імя дачы, напрыклад, ці там пасадкі агародаў, усяго таго, каб выраслі агурочкі, картошачка, ну, не ўрадзілі кабачкі, кажа, да, як мы чацвер пра гэта казалі. Вось, яшчэ штосьці там вырасла, каб карміць сябе, сям'ю. І вось чалавек становіцца перад выбарам: альбо ўжо паехаць з канцамі туды на дачу і сядзець, ці паверыць гэтаму слову, што я цябе хачу карміць. Ты маеш есці кожны тыдзень цела Сына Чалавечага, каб мець у сабе жыццё. Гэта выбар просты, няпросты, таму што ёсць пэўная такая накатаная дарожка ў нашым жыцці. Мы як бы ўжо прывыклі жыць па пэўным схемам. Як жа ж іначай? Хто ўвогуле мяне суседзі не зразумеюць, калі я не прыеду і не буду там альбо рэзка ўеду у якую суботу ці пятніцу, каб папасці на імшу. Вось што будзе з маім агародам? Гэта пытанне такое вось для кожнага: што я выбіраю? Кім для мяне з'яўляецца Христос, ягонае цела? Ці сапраўды я ўсведамляю сабе, што гэта спажытак, які мяне ажыўляе? А што зрабіць, каб сабе гэта ўсвядоміць? Вось пазнаваць яго, пазнаваць, чытаць. Вельмі важная рэч, такая вельмі простая практыка, якую часта мы занядбоўваем, гэта проста падрыхтоўка да святой імшы. Напрыклад, калі прыехаць у Меджугор'е, там место такое, звязана з аб'яўленнямі Марыі. Я не буду казаць, як іх прымаць ці не прымаць, гэта такая спорная сітуацыя, але месца, дзе заўсёды у цэнтры з'яўляецца Эўхарыстыя. У цэнтры заўсёды, там кажуць, самы галоўны момант дня — гэта Эўхарыстыя. І там абавязкова ўмова ўдзелу, каб, калі не памыляюся, 2 ружанцы памаліцца, напрыклад, перад тым, што людзі так прыходзяць замнога раней, каб падрыхтавацца да Эўхарыстыі, гэта там абавязкова. Вось. Не кажу, што трэба ружанец маліцца заўсёды, але можам звярнуць увагу на тое, у якім стане мы распачынаем святую імшу. Ці мы запыханыя, прыбегшы, добра, што паспелі на самы пачатак, ці мы, не ведаю, размаўляем, пра што мы думаем перад пачаткам святой імшы. Ці ўсё ж такі мы спрабуем свой розум, сваё сэрца падрыхтаваць на тое, што цяпер будзе момант, калі Бог будзе запаўняць мой голад, будзе мяне насычаць. Ці таксама, як мы перажываем заканчэнне Эўхарыстыі. Бенедыкт XVI сказаў, што Эўхарыстыя без падзякі пасля яе з'яўляецца прафанацыяй, то бок, такой троху пагардай нават, зневажаннем Эўхарыстыі. То бок, застацца і ўсвядоміць сабе, што са мной адбылося вось пасля святой імшы. Паводле папы Бенедыкта гэта
Абавязкова, это натуральна, немагчыма вось так узяць, просто прыняць камунію, закончылася імша і просто пайсці, не разважыўшы таго, што са мной адбылося. Все ж таки наш розум, нашае разважанне грае вялікую ролю ў тым, наколькі плённым будзе гэты сакрамент. Я вельмі запрашаю вас, браты і сёстры, і сябе таксама, каб пастарацца вось не занядбоўваць такую простую практыку, каб хоць хвілінку падумаць: Божа, што са мной адбылося, чым ты мяне сёння накарміў, што гэта значыць? І ўспомніць гэтыя словы: я хлеб жыцця. Хто есць мяне, мае жыццё вечнае, той будзе насычаны. Што гэтыя словы азначаюць? Бо калі мы разважаем, мы як бы прапускаем яшчэ глыбей гэтае цела Христовае, якое мы прымаем у сябе. Няхай гэтая салодкая праца будзе нашым удзелам, не трэба яе баяцца. І я думаю, што вельмі хутка мы ўбачым плады вось такога разважання, такога шчырага, глыбокага падыходу да сакраменту Еўхарыстыі. Амин. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Богу, які прагне любові больш, чым ахвяраў, прадставім нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўвесь народ Божы, каб з нядзельнай літургіяй ён чэрпаў сілы для будавання духовай святыні касцёла. Цябе просім. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб яны ўмелі мудра вырашаць грамадскія праблемы і аддана служылі свайму народу. Цябе просім. Молімся за парафіяльныя супольнасці, асабліва за нашу, каб яны былі прыкладам хрысціянскай любові. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб яны праз людскую добразычлівасць паўней спазналі Божую міласэрнасць. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божай міласэрнасці, апецы Божай Маці ў цяжкі час для сям'і Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Молімся аб Божым бласлаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай, здароўі для Ірыны. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, асабліва за Мікалая, каб праз Божую міласэрнасць маглі ўвайсці ў радасць неба. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб Божае Слово перамяніла нашае жыццё на лепшае. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і учыні, каб мы, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, маглі заўсёды цешыцца Тваёй ласкаю. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Усемогутный. Прими ласкавы, Ойча, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самога ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць навекі вечныя. Пан з вами. Угору сэрца. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёй мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинах, благословленный Той, кто приходит в имя Пана, осанна на вышинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму, у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана, Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя, Пане. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй,
со святым Юзафом, яе абраннікам, со святымі апосталамі, святым Казімірам, святым айцом Піо і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам враги наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, одари нас супокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа.
Я хлеб жывы, які зышоў з неба, кажа пан. Хто будзе спажываць гэты хлеб, жыць будзе вечна. Хто споживає
Молимся. Добрый Боже, Ты праз гэты сакрамент даў нам удзел у жыцці Твайго Сына. Покорно Тебе просим, дапамажы, каб мы верно наследовали Яго на зямлі і маглі удзельнічаць у Яго нябеснай славе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Шчыры дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Вялікая ўдзячнасць тым, хто прыбіраў у касцёле на гэтым тыдні. І таксама тым, хто касіў. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем 20 жніўня у аўторак успамін святога Бернарда, абата і доктара касцёла. 21 жніўня ў сераду успамін святога Пія X, папы. 22 жніўня ў чацвер успамін найсвяцейшай панны Марыі Каралевы. 24 жніўня у суботу свята святога Барталамея, апостала. Просім звярнуць увагу на тое, што ўжо можна праз цэнтральны ўваход прыходзіць і выходзіць з нашага касцёла. Так будзе 2 тыдні. Вось праз 2 тыдні работы працягнуцца, але пакуль што можна вось ужо праз цэнтры хадзіць. І яшчэ трошкі там працы засталося па рамонце сходаў. Дзякуй вялікі ўсім тым, хто дапамагае сваімі ахвяраваннямі і малітвай. Запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, дзе ўжо можна набыць календары на 2025 год. Это дапамагае сачыць за часам і нешта часамі ў жыцці планаваць. Вось, таксама рэлігійную літаратуру і часопісы, ну і іншыя рэчы. Шчыра вам дзякуй за супольную малітву. Добрага гэтага дня жадаем, усяго тыдня. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Няхай вас благословіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні супраць спад